Вось калі мы напісалі песню хату бацькоў і скажем так нашчупалі вось гэты вось шлях па якім ісці, мы адчулі што гэта патрэбна нашай нацыі, патрэбна беларусам, патрэбна песня на беларускай мове, патрэбна песня пра бацькаўшчыну. Як калі казаць яшчэ пра, знаеш, зараз вельмі важная такая рэч як патрыятызм, ты ж заўважыла, да? Везде паўсюль і гэта важна для адукацыя, патрыятычнае выхаванне. І вось наша песня, яна якраз такі той самы патрыятычны інструмент, без усякіх там колераў, без дзяржаўных сцягаў, хаця гэта таксама вельмі важна. Але каб абудзіць вось тое патрыятычнае сапраўднае пачуцце, якое ёсць у кожнага беларуса, мы выкарыстоўваем песню. І вось гэта патрэба, якая ёсць у нашага грамадства, яна і ідзе за гэтым. Беларускае слова, беларуская мова, беларуская песня. Ты ж ведаеш, што мы не толькі спяваем, мы яшчэ размаўляем з людзьмі, гаворка вось гэта. І людзі цягнуцца. Якраз такі не трэба нікога застаўляць, да?